Вітаю вас, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і атмасфера. А ў Беларусі неспакойна. Прусакі ў гатэлях моцна перашкаджаюць развіваць турыстычны бізнес. Ну, знаете, если, грубо скажу, в гостиницах будут по стенкам ползать тараканы и под кроватями, то никакие туристы сюда не поедут. Тут з Лукашенком можна і пагадзіцца. Ведаеце, асабліва адзін, вельмі немалады прусак, сапраўды перашкаджае. І не толькі турыстам. З замкадорам усё не дзякуй Богу. Даводзіцца яго, прыватнага вытворцу тэхнікі, чамусьці за дзяржаўныя грошы падтрымліваць, ратаваць. Пра гэта гаварылася на тым жа паседжанні, дзе і праклялі прусакоў. На ідэі беларускага народнага электрамабіля давялося паставіць тоўсты, упэўнены крыж. 8 гадоў спісвалі грошы на распрацоўкі, фінансавалі за дзяржаўны кошт, але не атрымалася. Ці дакладней атрымалася, але за такія цэны, што за тую ж суму можна было б набыць не вельмі паезджаны Порше. Таму Белджы, наш гонар, прыступіў да зборкі сімпатычнага кітайца. Неяк не патрыятычна выходзіць, пагадзіцеся. А яшчэ мы збіраемся будаваць ракеты. Специальное поседжение провел той самый змагар с прусаками. Уважаемые друзья, сегодня у нас серьезный разговор по поводу наших дальнейших шагов по развитию ракетостроения в Беларуси с учетом, откровенно говоря, небольшого опыта нашего государства. Але беларусам ракеты не блізкія. Яны больш думаюць пра тое, як сабраць дзіця ў школу, чым пра ракеты. І чым пра амкадор, і пра электрамабілі, і пра турызм. Запарце кубак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усажвайцеся, як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Сёння у нас з вами працяг папярэдняга выдання. Мы прысвяцілі яго параўнанню вынікаў, дасягнутых за апошнія 30 гадоў эканомікамі Польшы і Беларусь. І адказу на пытанне, адкуль такая вялікая розніца? Ці ёсць яна? Давайте прыгадаем тое пасяджэнне аб ракетах. Существенное увеличение нашими западными соседями военных расходов вынуждает нас постоянно уделять самое пристальное внимание вопросам обороноспособности. Каго ж ён мае на ўвазе? Якіх такіх суседзяў? Не трэба далёка хадзіць. Кіраўніцтва Польшчы, хвалюючыся за тое, што адбываецца ва ўкраіне, сапраўды актыўна рыхтуецца адбіваць патэнцыйную расійскую агрэсію. Яно паставіла задачу зрабіць польскую армію першай у Еўропе. Актыўна праводзіць пераўзбраенне, а бюджэт на ваенныя выдаткі ў гэтым годзе складае 50 мільярдаў долараў, 5% ВУП. Гэта самы высокі ўзровень у еўразвязі. Нагадаю, бюджэт Расіі на гэтыя мэты да вайны быў крыху большы за 60 мільярдаў. Ведаеце, якая сума уключана ў бюджэт Беларусі на ваенныя выдаткі? Прыкладна 1,5 мільярда, альбо у 30 разоў менш. Высновы рабіце самі. Але, можа быць, сродкі, якія Беларусь не патраціла на армію, яна выдаткавала на сацыяльную падтрымку, мо на дзяцей, альбо дакладней на падтрыманне бацькоў. Беларускія чыноўнікі заявілі, што паводле іхніх падлікаў, робячы неабходныя пакупкі да школы, можна ўкласціся ў 350 рублёў. Чым моцна раззлавалі беларусаў. Тык-ток поўніцца ролікамі бацькоў, і там лічбы зусім іншыя. Яны значна бліжэй да 1000 рублёў, прыкладна траціны сярэдняга беларускага заробку. Ці дапамагае самая сацыяльна арыентаваная дзяржава? Ну так, але не ўсім. Шматдзетным вылучылі 139 рублёў на дзіця. І ўсё. Пры гэтым у зусім не сацыяльна арыентаванай Польшчы, дзе гэтым пытаннем асабіста не займаецца Качанова, такая дапамога да школы складае ў эквіваленце амаль 250 рублёў. Прытым, што цэны на вопратку і школьныя тавары ў Польшчы ніжэйшыя. Ах так, я забыў згадаць, што гэтыя 250 рублёў польская дзяржава выдае кожнаму дзіцяці да 20 гадоў, калі яна ці ён працягвае вучобу, незалежна ад даходаў і колькасці дзяцей у сям'і. І браць плату за школьныя падручнікі ў Польшчы
чамусьці нікому не прыходзіць да галавы. А калі мы прыгадаем, што кожнаму дзіцяці ў Польшы штомесячна выдаецца дапамога памерам 650 рублёў на кожнага, то становіцца зразумела, чаму не знойдзеце такіх скаргаў у польскім сегменце TikTok. І я яшчэ не згадываў пра памер сярэдняй зарплаты. Дык адкуль жа грошы на пераўзбраенне арміі ці дзіцячыя дапамогі? У папярэднім выданні я расказаў пра рост польскай эканомікі, пра буйныя прамысловыя, машынабудаўнічыя і IT-кампаніі і абяцаў раскрыць сакрэт. І ён вельмі просты. Ён хаваецца ў рэформах пачатку 90-х гадоў, у той самай жудаснай шокавай тэрапіі. Гэта быў цэлы комплекс рэформаў, кожная з якіх паасобку не працавала. Цэны былі адпушчаны на свабоду. Дзяржава перастала ўмешвацца ў цэнаўтварэнне, і рынак, вядома, рэагаваў інфляцыю. Пік яе прыпаў на 1990 год. Цэны выраслі ў 6 разоў, але ў выніку рынак адрэгуляваў сітуацыю. І цэнтральны банк, ён у Польшчы называецца Народны банк, правёў дэнамінацыю толькі адзін раз. Адрэзаў 4 нулі 1 студзеня 95 года. І ўсё. І гэта вынік незалежнасці банку ад ураду. Яго мэта – захаванне стабільнасці эканомікі і стабільнага польскага злота. А што было ў Беларусі? Лягчэй адказаць на пытанні, якіх толькі эксперыментаў не праводзілі над беларускім зайчыкам. 25 траўня 92 года з'явілася беларуская валюта і пачалося. 1200% інфляцыі, 2200%, потым 700% ужо пры Лукашенку. Ах так, тады старшынём Нацбанку быў Пётр Пракаповіч, які ўвогуле не мае эканамічнай адукацыі. І ён запомніўся беларусам. Цяпер старшыня Нацыянальнага банку Роман Галоўченко. У яго ёсць эканамічная адукацыя, толькі зноў не банкаўская. Гэта акадэмія кіравання. Цяпер інфляцыя ў Беларусі практычна ў 2 разы вышэйшая, чым у Польшчы. І гэта не вынік санкцый, дажджоў ці радыяцый. Гэта вынік цалкам залежных ад Лукашэнкі рашэнняў Нацбанку. І так, у Польшы ўжо 35 гадоў нікому не прыходзіць у галаву рэгуляваць цэны. Пры гэтым, калі яны калісьці адрэзалі 4 нулі са злотага, то ў Беларусі дэнамінацыі было 3 і адрэзалі 8 нулёў. Што гэта азначае? Што беларуская валюта абясцэненая ў 10 тысяч разоў больш за польскую. У 10 тысяч. Гэта вынік ручнога кіравання. Але не толькі цэнамі і банкам вызначаецца розніца. Галоўным крокам была прыватызацыя, а дакладней спосаб правядзення прыватызацыі. Адрозна ад Расіі, дзе прыватызацыя праз ваўчары і закладныя аукцыёны прывяла да з'яўлення алігархаў і сацыяльнага расслаення. І адрозна ад Беларусі, дзе прыватызацыя не адбылося, і гэта прывяло да дэградацыі прадпрыемств. У Польшы была масавая прыватызацыя за грошы. Прадпрыемствы прадаваліся, і гэта мела 2 наступствы. Па-першае, у эканоміцы з'явіліся грошы для кампенсацыі негатыўных эфектаў шокавай тэрапіі. Бывалі гады, калі даходы ад прыватызацыі далі да 5% ВУП. Другое наступство – гэта маса замежных кампаніяў, якія прывезлі з сабой інвестыцыі і тэхналогіі. Паколькі адначасова праходзіла рэформа судовай сістэмы, ніхто не баяўся ўкладаць грошы. І сёння доля замежнага капіталу ў эканоміцы Польшы вялікая, каля чвэрці ўсяго ВУП. Ці завершаная прыватызацыя? Не. У стратэгічных галінах і сёння доля дзяржавы дасягае траціны. І тут добрая ілюстрацыя – энергетычны гігант Орлен. Гэта былы дзяржаўны канцэрн, створаны яшчэ ў 1944 годзе для аднаўлення разбуранай вайной нафтаперапрацоўчай інфраструктуры. Называўся ён тады ЦПН. Да 2000-х гадоў дзяржава цалкам кантралявала яго, а ў сярэдзіне нулявых пачаўся паступовы продаж акцыяў на варшавскай фондавай біржы. Гэта найбуйнейшая фондавая біржа ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Там гандлюецца больш за 400 кампаніяў з рынкавай капіталізацыяй больш за 160 мільярдаў долараў. І на ёй Орлен прадаваў свае акцыі неабмежаванаму колу асобаў.
Калі б хто-нибудь прапанаваў такое Лукашенку, напэўна, яго б удар хапіў. Як гэта так, прадаваць стратэгічнае прадпрыемства незразумелым людзям? А раптам яны што? Пакладуць яго ў кішэню і вывезуць? Ці закрыюць, каб нанесці шкоду сабе? Цяпер дзяржава валодае 49% акцый. Другі паводле велічыні ўладальнік – Нідерландскі пенсійны фонд. Все астатняе гандлюецца на біржы, і вы таксама можете купіць частку гэтага гіганта і ўдзельнічаць у кіраванні ім. Сёння адна акцыя каштуе 83 злотых, і за апошні год вырасла амаль на траціну. Гэта была б выдатная інвестыцыя. Сам канцэрн цяпер ацэньваецца на больш як 20 мільярдаў долараў. Ён працуе ў многіх сектарах, здабывае нафту і газ у Польшы і Канадзе, валодае перапрацоўчымі прадпрыемствамі і сеткай аўтазапраўных станцый. Вядзе праекты ў галіне аднаўляльных крыніцаў энергіі, прысутнічае ў дзесятку краінаў. І вядома, ён спонсор культурных і спартовых праектаў. Вы маглі бачыць гэты лагатып на спартовай форме польскіх зборных у розных відах спорту. У ім сёння працуе каля 25 тысяч чалавек. Выручка мінулага года каля 70 мільярдаў долараў, а прыбытак 3 мільярды 300 мільёнаў. З такімі паказнікамі ў выручцы канцэрн стаў бы трэцім у Расіі пасля Газпрому і Роснафты. Кіруе Орлен цяпер Ірэнэуш Фафара. Ён быў прызначаны старшынём праўлення кампаніі Орлен 11 красавіка 24 года. Летась, калі ён яшчэ не быў генеральным дырэктарам, а працаваў у некалькіх саветах дырэктароў буйных аналагічных кампаніяў, ён зарабіў няшмат – 600 тысяч долараў. Афіцыйна. Не падкажаце, дзе можна паглядзець даходы дырэктароў беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў? І як думаеце, ці згадзіўся б Лукашенко плаціць якому-нибудь дырэктару прадпрыемства 50 тысяч долараў на месяц? Не? А чаму? Ён тут наадварот увёў ліміты на бонусы для банкіраў. І зразумела, што банкіраў ён з нейкага часу моцна не любіць. Вельмі яго напалохаў адзін банкір. Паважаныя мае гледачы, рамкі нашай праграмы не дазваляюць расказаць вам усе падрабязнасці польскіх рэформаў за ўжо 35гадовую паслякамуністычную гісторыю. І самі палякі, вядома, крытыкуюць кожны свой урад. Гэта нармальна ў дэмакратычнай краіне адкрыта крытыкаваць чыноўнікаў. Але галоўнае, што я хацеў сказаць гэтымі двумя выданнямі, 31 год таму мы памыліліся, выбраўшы папуліста, які паспрабаваў павесці краіну назад у БССР і кіраваць ёй нават не савецкімі метадамі, а нейкай дурной пародыяй на іх. Урэшце, мы моцна адсталі. І на гэта няма ніякіх вонкавых прычынаў. Усе спробы прапаганды паказаць, што Польша атрымлівае грошы ад еўразвязу, ці там усё прададзена іншаземцам, і таму яны так добра жывуць, усё гэта хлусня. Грошы ад еўразвязу, калі ўлічыць, колькі Польша плаціць туды, не перавышаюць 1% эканомікі. Беларусь усе гэтыя гады атрымлівала значна больш ад Расіі, і гэта не прывяло да эканамічнага развіцця. А замежныя інвестыцыі, хіба гэта дрэнна? І хто перашкаджаў у Беларусі стварыць незалежны суд, незалежны Нацбанк, канкурэнтную дэмакратыю? Тады, магчыма, буйныя міжнародныя канцэрны самі всталі ў чаргу. Людзі ў нас цудоўныя, адукаваныя, інтэлектуальныя, працавітыя. Што перашкаджае? Ці хто перашкаджае? Няма ніякіх сакрэтаў, тайнаў, схаваных ад Беларусі ведаў. Усё даўно апісана ў эканамічных падручніках. Яны даступныя нават у Беларусі. На месцы Польшчы, а дакладней побач з ёй цалкам маглі быць мы. Пачатковыя умовы былі ў нас не горш. І ўсе поспехі Польшчы – гэта вынік выбару, зробленага больш за 30 гадоў таму, і, вядома, вынік іхнай працы. Але мы, беларусы, нармальная еўрапейская нацыя. І калі ў нас будзе права самім вырашаць, як жыць на сваёй зямлі, у нас атрымаецца не горш. І я ўпэўнены, што так калі-небудзь будзе.
нам таксама будзе чым ганарыцца. Я ў гэта веру. Калі? Ну, магчыма, у 2030-м. Што думаеце? Магчыма? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович, і пабачымся ўжо праз тыдзень. Лето скончылася.